Паўднёвыя вароты жніва адчыняе Брагінскі раён. Сёння на мясцовай уборцы кадравае ўзмацненне, бо на палетках працуюць не толькі прафесійныя аграрыі. У экіпажах супрацоўнікі МНС, міліцыянеры і педагогі, сярод іх і Юрый Сняткоў. Пакуль калегі-настаўнікі атрымліваюць асалоду ад першых дзён летняга адпачынку, выкладчык фізкультуры здае свой галоўны залік на трываласць. Для Юрыя гэта ўжо 8-й сезон на жніве, але на гэты раз на абсалютна новай для сябе пасадзе. Каждый год работал помощником, но вот в этом году дали комбайн новый. Ответственности больше. С утра до вечера один. Вот, управление полностью на мне уже. Так я сбоку немного мог отдохнуть, но здесь уже не отдохнешь. Нравится техника. Кондиционеры работают, климат уже новое. Все для водителя. Сёлета пад азімы ячмень у гаспадарцы пераможніка адвялі 490 гектараў. Каб убраць ураджай у тэрмін, тэмпы нарошчваюць штогадзінна. З кожным днём у працу ўключаецца ўсё больш і больш камбайнаў. Агрэгаты выводзяцца на палі са 100% гатоўнасцю. Тэхнічны бок пытання ўзмацнілі і чалавечым рэсурсам. Кадравы склад экіпажаў і службаў забеспячэння ў гаспадарцы укамплектавалі цалкам. Вчера начали, получается, уборку озимого ячменя. Убирали в 3 комбайна. За смену намолотили 200 тонн. Урожайность вышла выше 30 центнеров. Вся уборочная, получается, площадь, включая рапс, у нас 5260. Из них рапса у нас 800 гектаров. Зараз у гаспадарцы уборка азімага ячменю ідзе па прагрэсіўным метадзе на плюшчэнне. Нават пры такой сістэме строгае захаванне тэхналогій застаецца на першым месцы. Адзін з найважнейшых фактараў поспеху ў гэтай справе – пастаянная праверка на вільготнасць. Плюшчыць збожжа трэба пры дакладна вызначаных паказчыках, каб захаваць усе пажыўныя рэчывы і забяспечыць ідэальны стан корму на доўгі час. Влажность проводится вот таким прибором, влагомер. Берем зерно, засыпаем, закрываем крышку и нажимаем просто на кнопку. Выбираем культуру, ту, которую мы выбираем, ячмень, озимый ячмень в данный момент. И вот у нас покажет влажность 26,3%. То есть это хорошая влажность, чтобы убирать культуру на плющение. Кантроль вільготнасці вядзецца практычна кожную гадзіну, бо градус на вуліцы расце на вачах. На паўднёвых палях зараз гарачая пара, і справа тут не толькі ў напружаным графіку, але і ў самім надвор'і. Геаграфія дыктуе свае правілы. З-за кліматычных асаблівасцей брагінская зямля праграваецца хутчэй, чым у астатніх раёнаў. Для аграрыяў гэта як і перавага, так і сур'ёзнае выпрабаванне, таму што прыбраць ячмень патрэбна вельмі хутка, каб пад пякучым сонцам ён не паспеў абсыпацца. Менавіта таму Брагінскі раён не губляе ні хвіліны, да жніва падключыліся ўсе гаспадаркі. За некалькі дзён напружанай працы ў раёне ўбралі больш за 140 гектараў палеткаў. Убрали всего 143 гектара, намолотили 366 тонн. Средняя урожайность по хозяйствам составила 25,6 центнеров с гектара. Готовность комбайна на сегодняшний день составляет 100%. Кадрами обеспечены, укомплектованы тоже все экипажи. Поэтому вопросов к уборочной, я думаю, никаких не будет у нас. Вынік першых дзён працы аграрыяў в области больш за 2000 тонн намалочанага збожжа. І гэта толькі пачатак вялікай справы. Да старту масавай уборачнай кампаніі в области засталося каля тыдня. Тетяна Пімнёнкова, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель».